Вітаем вас, шановныя сябры! Рады зноў бачыць вас на фальклорным шоу «Хата на хату». Мы працягваем высвятляць, чыя сям'я самая таленавітая, чые песні самыя прыгожыя, а чые галасы самыя звонкія. З кожнай перадачай становіцца ўсё больш цікава, інтрыга накаляецца, але песні гэтак жа сама працягваюць цешыць нашыя душы. Мяне завуць Іван, А я Кацярына. і мы пачынаем! Майстар-класс аднароднага артыста Беларусі Анатолія Ярмоленкі для сям'і Клімовіч і сям'і Бачынскіх. Чем же закончится та история? Кто кого тут? Ага. Сакрэты майстэрства ад паважанага настаўніка. Ёсць такі прыём, я выкарыстоўваю заўсёды. Вы павінны глядзець не вось так, глядзець камеру. Парады і рэкамендацыі, якія дапамогуць зрабіць песню ўдзельнікаў яшчэ лепш. Запомніце, галоўнае, настрой павінен быць. І народная песня ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Не дал Бог мне человека по моей натуре. Сёння ў фальклорным шоу «Хата на хату» будзем спяваць разам. Скончыліся паўфінальныя музычныя спаборніцтвы, і нашы ўдзельнікі працягваюць барацьбу за галоўны прыз. А хто не прайшоў, я думаю, з задавальненнем назіраюць, што адбываецца на нашым праекце «Хата на хату». Я была ўпэўненая, што ўсе нашы ўдзельнікі вельмі таленавітыя, але я нават і падумаць не магла, што членам журы будзе настолькі цяжка вызначыць тых, хто пойдзе далей. Але ж гэта конкурс, і пераможцам стане толькі адна сям'я. Давайте успомнім, хто стаў фіналістам нашага шоу і хто будзе працягваць барацьбу за галоўны прыз. Нагадаем, хто стаў фіналістам нашага шоу. Сям'я Бачынскіх з пасёлка Юбілейны Ваўкавыскага раёна Гродзенскай вобласці. Сям'я Клімовіч з вёскі Сямурацы Жыткавіцкага раёна Гомельскай вобласці. Похваляется ты мною, похваляется ты мною. Сям'я Ціханоўскіх з вёскі Рачэнь Любанскага раёна Мінскай вобласці. Мой муженька, работёшенька, мой муженька, работёшенька, работала, работала, работёшенька, работал, работёшенька. Сям'я Еўдакімовіч з вёскі Забалоцце, што ў Осіповіцкім раёне Магілёўскай вобласці. Я поеду, я в чистое поле, як поеду, я в чистое поле. Привяжу я коня до тичини, сам пойду я до красной девчины. Сям'я Мікіціч з вёскі Спорава Бярозаўскага раёна Брэскай вобласці. На дворе сняжок, сняжок, а в хате свято, свято. А хто ж яго наслядзіў, каб Іванечка хадзіў. Сям'я Сахонь з пасёлка Маладзёжны Лідскага раёна Гродзенскай вобласці. Сёння мы пачынаем серыю майстар-класаў для нашых удзельнікаў, а майстар-класы падрыхтавалі для іх адмыслова нашыя паважаныя члены журы. Менавіта яны будуць дапамагаць і весці нашых удзельнікаў да перамогі. Такім чынам яны стануць не толькі членамі журы, але і настаўнікамі, куратарамі, і ад іх таксама будзе залежыць, якая сям'я даб'ецца перамогі. А перад тым, як мы пачнем майстар-клас ад Анатолія Івановича Ярмоленка, давайте нагадаем, за які прыз змагаюцца нашыя сем'і. І зноў да нас у Мінск завіталі нашы творчыя, цудоўныя, таленавітыя сем'і. Сям'я Бачынскія, пасёлак Юбілейны, Ваўкавыскі раён, Гродзенская вобласць і сям'я Клімовіч, вёска Сямурацы, Жыткавіцкі раён, Гомельская вобласць.
Ну што ж, і да нас таксама завітаў народны артыст Беларусі Анатоль Іванович Ярмоленко. Привітання, сябры, вельмі прыемна з вами спаткацца. Так цудоўна вы выступалі там, я пад уражаннем быў. Чаму вас выбраў я і вас, таму што вы дастойны, мне так падалося, прымаць удзел у фінале, таму што у вас больш жартоўны такі, ну, цудоўны жарт такі, вы такі, а вы лірычныя такі, тое, што характэрна для нашага Палесся, для Тураўшчыны, так. Вы розныя, але вы аднолькава дастойны, каб быць у фінале. Канешне, безумоўна, ёсць над чым папрацаваць, ёсць некаторыя заўвагі да вас, і я думаю, што зараз мы з вами паспрабуем нешта там, я вам падкажу. Першай на майстар-класс да Анатолия Ивановича Ярмоленки была запрошена сям'я Климович. Расскажите мне, как баба Настя вас довела до такого состояния? Это все ваши? Это все ее. Вы внучка? Это ее дочка. Дочка. Я внучка. Да. Это внучка. Внучка, боже. Да, то правнучка, и это правнучка, а это праправнучки. Прашуры. Бабины. О, молодцы, а? Удзельнікі з хваляваннем чакалі сустрэчы з настаўнікам, каб вызначыцца з фінальнай песняй, а добрых песень у сям'і Климович вельмі шмат. Ну что, попробуем первую? Будем петь беларускую народную песню. Это наша мясцовая песня «Пасею гурочки». Пасею гурочки низко над водою, сама буду поливать дробною слезою, сама буду поливать дробною слезою. Растите гурочки, широкие листочки, не бачила миленького 4 же годочки, не бачила миленького 4 же годочки. Я його бачила, як воли займала, не посміла сказати здравствуй, бо й матері стояла, не посміла сказати здравствуй, бо й матері стояла. Я ему, ой, здравствуй, а он мне ни слова, только махнул платком белым, будь мила здорова, только махнул платком белым, будь мила здорова. А вы хвалюетесь, так я разумею, Крыс? Конечно, хвалимся. Вы не волнуйтесь, Настя. Не надо. Вы берите пример с бабы Насти. Я даже... Я в 90-м уже тоже не буду хвалюватися. Не. Я вам хочу сказать, что повинно быть. Вы спеваете, и каждый сам своей, так сказать... Ага. Каждый со своими проблемами. Тут видно, что там то, а тут еще там. Быть надо в песне. И у вас, я бы сказал, преимущество такое перед той командой. У вас молоді шмат. Сколько годов? 9. И? 91. Такой спектр. Поэтому у вас и повинно быть все такое живое, такое глубокое. Не хвалюйтесь. Мы сподіваємося. Видатно. Давайте, что еще? Атрымаўшы такія змястоўныя рэкамендацыі, удзельнікі захацелі пачуць меркаванне Анатолія Івановича, якая ж песня, на яго думку, больш падыходзіць да фіналу.
У нас есть веселая песня, мы не можем никак Ну, давайте мы поглядим, потому что то, что я бачу веселую. там, вы больше, Лирична. моц ваша лиричная такая, Ми ви теж. настрой. Так само А думаю, тому, так. що ваші суперники, які були, вони такі мажорні, вони більш... Давайте мы вам їх поспеваем така... одну песню такую Ну, веселую. давай и вот весело, это- поглядім, як у вас Да, отримлюється. я Але це Хочете вже інша таке? картинка, ви повинні бути іншими. Це артистизм ваш буде. Коли ви зможете вийти вже в іншому вигляді, це видатно. І ви так само не стойте так, що ви будете стояти. Танцуйте. Так? Щоб покажіть, на що ви. Згодные. Йоу-йоу. Куры мои, куры, куры щебетуры, Не дай Бог мне человека по моей натуре, не дай Бог мне человека по моей натуре. каб горелочки не пил, табаку не нюхал, Чужих женок не любил, одну меня слухал. Чужих женок не любил, одну меня слухал. ён горелочку п'є, табачок нюхає, И он мне не глядит, с кумою гуляє. И он мне не глядит, с кумою гуляє. ой, дай же мне, Боже, вечера дождать, то пойду я таку Новости узнавать, и пошла таку мы новости узнавать. Я заходжу до куми, стала під стіною, А мой милый чернобрывый любится с кумою. А мой милый чернобрывый любится с кумою. неsie кума бутилку, ще й жарену рибку. Мое сердце не стремало, я разбила шибку. Мое сердце не стремало, я разбила шибку. Прийшла я додому з больною головою, Завязала головоньку белой хустиною. Завязала головоньку белой хустиною. питається милий, коли заболела, Как ты заболела, як шибко летела. Как ты заболела, як шибко летела. ой, дай же мені, Боже, раніше дождати, не пойду я до куми, Новости узнавать, и пошла до кумы новости узнавать. я заходжу до куми, кума ще не вмита, Ой, чего ж тебе, кума, шибочка разбита. Ой, чего ж тебе, кума, шибочка разбита. Ой, чого ж себе, кума, ви ж ніяк граєте, ви стоїте так. Ой, чого ж себе туди. Ну, не ви ж жартуєте, да, кума, ну що ж тебе, а що ж тебе, кума? Купи, А? купіть внутрі. Я вчора є був, як же я з кума. А то так я ти впіть, скажи, а я шутить. Ну ти, хорошо, ну тут це такий сарказм, який ми, коли ми жартуємо один над своїми помилками, там, чи розчаруваннями, все одно це наша моць. я заходжу до куми, кума ще не вмита, Ой, чего ж тебе, кума, шибочка разбита. Ой, чего ж тебе, кума, шибочка разбита. Была у меня курка, курочка пуглива. Полетела через хату, шибочку разбила. Полетела через хату, шибочку разбила. кури мої, кури, Кури, щебетури, не дай Бог мне человека по моей натуре. Не дай Бог мне человека по моей натуре. ён горелочку п'є, табачок нюхає, И он мне не глядит, с кумою гуляет. И он мне не глядит, с кумою гуляет. Нормально звучить ця пісня. Тільки коли у вас діалог ваш з Кумочкою, ви вже не туди, а криху так цікавте, чим закінчиться чим же закінчиться та історія, хто кого тут. Закоси перші. Ага. Значит, мы думаем, у нас больше лиричные песни. Ці ось гэта вот. Ну, перша лірична, це нормально вчить. І це нормально вчить. А ви ось самі, яку лічите вам? Каб лепш зразумець, на што здольная сям'я і якія вакальныя дадзеныя яна мае, удзельнікам конкурсу прапанавалі прыспяваць яшчэ некалькі лірычных кампазіцый.
Нет, це череченька. Череченька. Ну, давайте попробуем то, что есть, потом будем померкуем. Ой, пойду я темным лесом, де наломлю лому. Зою мені дурной розум нача, не чужо старанку. Зою мені дурной розум нача, не чужо старанку. На чужой же сторононьці ні отца, ні матері. Низько я начала. Я слишком низко. Все, так, я понял с этой песней. Песня добрая. Добрая песня, конечно, так. Я думаю, что лепш виконали ту лиричную. У нас еще есть «Раскопай Давайте гору». еще одну. Да, «Раскопай гору». Давайте ту. І одразу хочу сказати, коли ви, ось вона починає, так лірично, ніжно, спокійно, ви так само починаєте не просто так, як за столом. Так. Це професіоналізм уже. Тут повинні слухати, як яна, на тому ж взровню підключати. А далі вже може йти, як повинно бути. Ось це завжди повинно бути. Розкопаю гору високою, де посею хмелю зеленого, де посею хмелю зеленого, де посею хмелю зеленого, де нароблю пива солодкого, де нароблю пива солодкого, де нароблю пива солодкого, де покличу роду далекого, де покличу роду далекого, по багату сестру троє кого пошлю, бідної вдові сестри наказ пошля. Бідної вдові сестри наказ пошля. А багата сестри троє кого єде, бідна вдова сестра пешком їде. Бідна вдова сестра пешком їде. Стоп. А питання одно. Ви скажіть мені, а мог би хто пісню эту, ту ліричну, тут потрібно подумати, ви починав куплет, ось почали ви і ніхто із ваших. Можете зробити? Ну, Спасибо, ручки. Ні. Вы же я В говорите, этой Любую. песне Любую. разный куплет. Ты один, Нет, я нет, другой, так. третий, четвертый. попробовать, може хто Баба два. може почати я. Папа може. Ось щоб це все, це буде десятка. Попробуйте. Ну, починать. Починайте. Розкопаю гору високою, де посею хмелю зеленого, де посею хмелю зеленого, де посею хмелю зеленого,
ту сестру, тройку пошлю. Бедной доли сестры наказ пошля. Бедной доли сестры наказ пошля. А богата сестра тройка едет. Бедная вдова сестра пешком едет. Бедная вдова сестра пешком едет. А богата сестра за столами. Бедная вдова сестра за дверями. Бедная вдова сестра за дверями. А богата сестры мьёте пье. Бедная вдова сестра слеза мелье. Бедная вдова сестра слеза мелье. Сия в тебе, братцы, не родина. Что я в тебе, братец, за дверема? Что я в тебе, братец, за дверема? И потом вы. Все. Я понял. У вас все хорошо. Вы лидер. Ой, спасибо, я рада. Да. И мне так подается, что это может быть, когда вы трактуете эту песню, то это будет цікаво. Я бы, например, оставил бы вас. Ну, потому что мы сегодня не доказываем, чтобы показать всех, кто спевает, а показываем то лепшее, что есть у вашей семьи. И на перемогу працюємо, правильно? Кожен повинен проспівати пригоже, вивчити слово, не думати об тим, що і Які як. наступні? Так, тому що я бачу, ви зображаєте, так, що тут я, тут, то. І хоча б проспівати, як інший підхід пів. Но це все не тичиться баби Насі, і вона все веде. Напрыканцы майстар-класа Анатолій Іванович падвёў вынікі і расказаў, якім ён бачыць выступленне сям'і Клімовіч у Ми фінале. знали, яку нам поспівати пісню. тому Ну, поспівали. хто ж вам скаже, А яку? так. Я не можу сказати, яку пісню вам вибрати. У тих коньок це жартовне. Яны больше такие, а вы лиричная команда такая. Тому я так думаю, але ви самі повинні вирішити. Я так лічу, що ви повинні використовувати ось ту преємственність покоління. Мам, ну тут ми вирішимо на сімейному совіті вечором. Ви вже пройшли фінал, ви вже зробили шмат чого, і для їх це залишиться в пам'яті. І бабу Для 91 нас. год привезли. 91 год привезли. Это. Зробили зоркой, так само. Ви зорка, бабана? У вас автографи ще не беруть? Ні? Будуть. Ось ще на фінал. Перемога. І вперед. Все, дякую велике. Я жадаю вам поспіхів. Коли нечто корисне я вам сказав, то але в той, що глядіть куди треба, це однозначно. Паважаная сям'я, вам поспехаў. А вось яшчэ ёсць час, каб вызначыць песню, якую вы будете спяваць. Ну і сустрэнемся. Тым часе. Дякую, поспіхів. Анатолій Іванович, шчыра дзякуем за дапамогу, за падтрымку гэтых цудоўных жанчын і дзяўчат. Я думаю, ваши словы, ваша падтрымка ім вельмі важная. Ну, некалькі слоў пра гэту цудоўную, прыгожую, таленавітую сям'ю. Это сапраўды уникальная семья, потому что от 9 до 91 года ось такая сувязь, і яны слухаюць, я гляджу, як яны з павагай адносяцца адзін да аднаго,
і п'ють одні і ті ж пісні. Це видатно, тому що сьогодні молодь соромиться неяк співати пісні народні, пісні своєї країни. А тут є те, що вони виростають, і це молодь, і шмат молоді в їх в сім'ї, і вони так змогли їх до этого притягнуть, это выдатно. Это мне імпонує, і я лічу, що коли вони зможуть проспівати ось так різні покоління, то це буде така фішка, як зараз модно сказати. Чим більше буде таких сімей, тим більше буде така можливість вірити у те, що народна пісня буде жити довге покоління. Дякую велике. Пакуль сям'я Клімовіч атрымлівала каштоўныя парады, сваякі рыхтаваліся пакарыць паважанага члена журы сваімі талентамі. І вось надышла іх чарга пачуць меркаванне Анатолія Івановича пра іх песні. Паважаныя сям'я Бачынскія, паважаныя сваякі. Вось у нас такая ёсць унікальная, цудоўная магчымасць з Анатоліем Івановичам паспяваць разам, ну і нешта вось задаць нейкія пытанні. І я думаю, ён нам дапаможа, так? Ну што ж, давайте паслухаем вашу цудоўную першую, такую, я разумею, прывітальную песню. Этой песней мы зорьми разбудим, Між шляхом яны разойдутся. Мы вітаем вас, добрые люди, Поводил одному усмехнуться. Сёння ночь хороводы закрутить, Пойдут кругом домы и ревы. Мы вітаем вас, добрые люди, Вас вітаем своим напевом. Вас вітаем щиро, вас вітаем щодро. Хлеба всім вам, і до хлеба щастя всім вам, аж до неба на здоров'я. Хлеба всім вам, і до хлеба щастя всім вам, аж до неба на здоров'я. Сонце впало в озерной студень, птушки крылы у гнезда спали. Мы жадаем вам, добрые люди, как вы радость свою споткали. Сдастся ночи такой не будет, обнимается дух с вербою. Мы жадаем вам, добрые люди, как земля была молодою. Вас вітаем щиро, вас вітаем щодро. Хлеба всім вам, і до хлеба щастя всім вам, аж до неба на здоров'я. Хлеба всім вам, і до хлеба щастя всім вам, аж до неба на здоров'я. Вы не верьте, что радость остудить, это небо и сердце упрёка. Мы вітаем вас, добрые люди, и тутейшей земли далекой. На бялюткие города груди, Месяц неба глядит сарамливо. Мы вітаем вас, добрые люди, Сонце всім вам і долі щасливої. Вас вітаем щиро, вас вітаем щодро. Хлеба всім вам, і до хлеба щастя всім вам, аж до неба на здоров'я. Хлеба всім вам. А ви можете ось припів? Припів. Ви ж вітаєте. У вас привітання повинно бути ось тут.
Вы, это такая у вас проблема. Там дома вы сам покинули, и вы хвалюетесь, что там отбывается. А тут вы так не можете. Это вже інший етап творчості. Ви виходите вже як переможці, і тут повинні криху показати ось тую професіоналізм. Мужики, ви теж повинні бути такими ж. Ви ж не, вже все, коли ви тут, і пішов так, серйозний, я теж серйозний, пробачте, але коли ось повинна бути така, відносини до тих, там люди, там не фотоапарати і не камери, а там люди, і люди повинні глядіти, бачити ваші очі. Давайте з припівом. Вы не верьте, что радость остудит, это небо и сердце клёкот. Мы жадаем вас, добрые люди, и тутейшей земли далекой, на белюткие города груди, месяц небо глядит сарамливо. Мы жадаем вас, добрые люди, солнце всем вам и доли счастливы. Возлетаем широко, возлетаем шутро, хлеба всем вам, и до хлеба счастья всем вам, аж до неба на здоровье. Хлеба всем вам, и до хлеба счастья всем вам, аж до неба на здоровье. Хлеба всем вам, и до хлеба счастья всем вам, аж до неба на здоровье. Видатно. І зараз я ще хотів би сказати. Є такий прийом, ось я використовую завсюди. Ви повинні глядіти не ось так, не один на одного увесь час, а глядіти в камеру. Ви уявляєте, що це люди. Але щоб не було так, що вы глядите на одного человека, потому что могут подумать, что вы ее там загляделись. А вот сюда глядите завсёды. О. И тому, кто в зале, будет казаться, что это на их. Майстар-клас быў у самым разгары. Удзельнікі уважліва слухалі парады і рэкамендацыі паважанага настаўніка. Але галоўнай задачай было вызначыць фінальную песню. І сваякі прапанавалі паслухаць лірычную кампазіцыю ў іх выкананні. А давайте зробим так. Первое вступление первых несколько тактов, первое проведение без барабана. Почните вы. А другое вы подключитесь. Больше мягко. За другим разом.
Спочатку ви так уїхали, з самого початку перший куплет запів. Теплее, ніжнее. Ви починаєте, ну, спокійно. Так. Ну, тихонечко, правда, як тебе. Тихонько. Давайте ще наступне. После таких толковых репетиций вы нас вывезете вообще на мировую арену. Наступная песня, якую прадставілі ўдзельнікі, асабліва спадабалася вядучым першага этапу, і сваякі спадзяваліся, што яна ўразіць і Анатолія Івановича. Ваня, бабанюшка, скажи, люблю на ушко, ой, ты постой со мной. Ой, не журися, али ты не открыся, на сердце притулися, со мною ты постой, матуй, мы не скажем, соседям не расскажем, что ночку в расстоянии под вишней молодой. Матуй, мы не скажем, соседям не расскажем, что ночку в расстоянии под вишней молодой. Так, давайте стул эти уберем. И вы крышу станьте так. Так, вы так все в одну полоску стоите? Да. Всегда. Ну, хто-то заліває там вийде потанцювати. Поехали. Ваня, бабанюшка, скажи, люблю на ушко, ой, ты постой со мной. Ой, не журися, али ты не открыся, до сердца притулися, со мною ты постой, матуй, мы не скажем, соседям не расскажем, что ночку в расстоянии под вишней молодой. Матуй, мы не скажем, соседям не расскажем, что ночку в расстоянии под вишней молодой. Ваня, бабанюшка, не выкая целушка, а выражайте мой. Ой, не крутися, а муцу притулися, ой, я твоя Марися, нема такой другой. Ой, кто гуляет, той весело спевает, той счастья не боится, и ночки золотой. Ой, кто гуляет, той весело спевает, той счастья не боится, и ночки золотой. Видатно. Ну, шоумен. І он нас у І гэтым годзе старе- получив грамоту гоноровую, як лепший водитель. Да? И что? А сколько вам год? 59 будет скоро. 59. Я мне было... А? Старый. Ну да. А вы другую частку так само, коли яны вже тут, стали на место, коли ви звертаєтесь до Вані, так само зробите. Все нормально, все, з этой песней все окей. Пачуўшы такія каштоўныя рэкамендацыі і пажаданні ў свой адрас, удзельнікі хацелі хутчэй паказаць наступны нумар. Сонейка на небе, крылья приплясает, соловейка в поле весело спевает. А я у лесочку ляжу под ложком, жонка не лает, домой не пускает. А я у лесочку ляжу под ложком,
Все, вот хорошо. Ну, тут запомните, головне, настрой повинен бути. Як ви подасте свої відносини до пісні, до публіки, так вони вас сприймуть. А головне у нашій справі це те, як люди, які прийшли на вас глядіти, вони оценку дають. Ні ми, ні я, ніхто інший, тільки вони. Тому ви їх повинні, життя складане, але навіщо нам це все? Ми хочемо глядіти на пригожих жінок, на сім'ю, яка у нас є у Білорусі, такі чудовні сім'ї. Ми ж показуємо, як ми живемо, а ми живемо нормально, можна жити, співати і працювати. Поспіху вам, пробачте. Дякую, великий Анатолий Иванович. Вот Вам здоров'я! на самой справе песни, я так думаю, что набыли новые фарбы, так? Новый окрас, я думаю, это вам вельми спотребится у дальнейшие, поважанные. Дякую вам велике. Поспіху вам. Анатолий Иванович, великий дякую за такі важный, я думаю, для сям'і Бачынскіх і вельмі цудоўны майстар-клас. Я думаю, гэта ім вельмі дапаможа у далейшым. Скажыце, некалькі слоў, што ім патрэбна зрабіць, каб дасягнуць перамогі? Ну, каб яны не згубілі той настрой. Мне вельмі прыемна, што это такія, яны ў мажоры спяваюць, яны такія жывыя і лірыка таксама можа атрымацца. Але іх канёк – это такі жарт, яны артыстычныя, як аказалася. Я думаю, што вось тое, калі яны будуць рабіць тых пару штрихаў, што я падказаў, і далей папрацуюць, у іх ёсць шанс выйсці, заняць нейкае першае месца там можа. Але вось галоўнае, каб яны былі перакананы ў тым, што тое, што яны робляць, патрэбна перш ім і тым, хто прыходзіць і на іх глядзець. Вось гэта галоўнае. Дякую, вялікі. Сем'і прыехалі ў сталіцу не толькі каб павучыцца, але і каб добра правесці вольны час. Таму, Кацярына, я прапаную нам раздзяліцца. Я застаюся на майстар-класах, а табе даручаю забаўляльную праграму. Ну, добра, Іван, няхай будзе па-твойму. Ну што ж, каму працаваць, а каму і адпачываць. Пасля такога змястоўнага майстар-класа, дзе сем'і атрымалі шмат парад, рэкамендацый і інструкцый, ім патрэбны быў адпачынак. І Кацярына падрыхтавала ўжо для нашых удзельнікаў незвычайны сюрпрыз. Добрый день, сябры! Мы з вами знаходзімся ў цудоўным месцы, дзе захоўваюцца скарбы беларускай нацыянальнай культуры, дзе можна знайсці ўсё ад інкунабул да нот. І мне б вельмі хацелася, каб мы з вами зладзілі невялікую адмысловую экскурсію. Але паколькі я не працую ў нацыянальнай бібліятэцы, то нам патрэбна будзе дапамога. Я вас усіх вітаю у будынку Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Заснавана бібліятэка наша была роўна 95 гадоў назад пры Беларускім дзяржаўным універсітэце. Але мы з вами знаходзімся ў адносна новым будынку. Гэты будынак быў пабудаваны 11 гадоў назад. Вышыня будынка складае амаль 74 метры. У нас 24 паверхі. І на апошніх паверхах знаходзяцца две аглядныя пляцоўкі. Ёсць адкрытая, ёсць закрытая. Напрыканцы экскурсіі мы абавязкова туды паднімемся. Экскурсія была вельмі насычаная. Удзельнікі нашага шоу даведаліся, як працуюць кнігасховішча і чытальныя залы бібліятэкі. У атрыуме сем'ям удзельніцам паказалі гранітны шар у выглядзе невялікага фантана, які сімвалізуе каштоўнасць ведаў, бясконцасць у пазнаванні свету і пастаянны рух гісторыі. Гэты шар выкананы з граніту, цэльны кусок граніту, і важыць ён 350 кілаграмаў. Пад моцным націскам вады шар рухаецца. Тут у нас ёсць ужо такая склалася традыцыя. Усе, хто прыходзяць да нас у бібліятэку, абавязкова павінны дакрануцца да гэтага шару. Але яшчэ скажу вам, што калі дзеці прыходзяць да нас у бібліятэку, дзеці абавязкова загадваюць жаданні. Давайте. Вось так. Мы будзем спадзявацца, усе жаданні споўняцца, так? Так. Ідзем далей.
Асабліва ўразіў нашых удзельнікаў музей кнігі, дзе яны ўбачылі рарытэтныя выданні, якім не адна сотня гадоў. А у меня пытание, вы там про ту книжку казали, сколько она важит, там 10 килограмм. Каля 10. А сколько это? Там, на выгляд она них больше кажется. Не, прыкладна таксама. Такая, да? Ведаеце, што так Цяжкавата нават спецыяльна... в школу хадзіць Ну, такой. канешне, вось такія кнігі. 500годдзе беларускага кнігадрукавання – добрая нагода звярнуцца да яркіх сторонак нашай гісторыі. Таму сем'і-удзельніцы з задавальненнем наведалі выстаўку і нават самі паспрабавалі сябе ў ролі першадрукара. Калі ласка, усе будуць удзельнічаць, усе будуць друкаваць. Вынімаем акуратненька і такім чынам атрымліваем у дадзеным выпадку гравюру. Ну і, вядома, нашай сем'і чакаў яшчэ адзін сюрпрыз. Эмоцыі можна не стрымліваць. Мы зараз з вами будзем паднімацца на 22-й паверх. Шыкоўны від на ўсе славутасці сталіцы і яе наваколле на вышыні 73 метры. Класс. Як я вам і абяцала, мы з вами падняліся на аглядную пляцоўку. Гэта 22-й паверх нашай бібліятэкі. І адсюль мы можам паглядзець на горад Мінск з вышыні птушынага палёту. Звярніце ўвагу, праспект Незалежнасці, галоўная магістраль горада Мінска. Працягласць гэтага праспекту каля 20 кіламетраў. А ўнізе, каля бібліятэкі, знаходзіцца Сляпянская водная сістэма. Гэта грандыёзны праект савецкіх архітэктараў недзе 70-х гадоў. І яшчэ одно цікавае месца у нас у бібліятэцы – гэта незвычайная шкляная падлога. Яна мае таўшчыню каля 2 сантыметраў, але шкло вельмі трывалае. 1 квадратны сантыметр гэтага шкла вытрымлівае 225 кілаграмаў. Таму смела можна стаяць тут на шкляной падлозе. А если 5 человек станет? Конечно, вытрымаем. Можем, давайте поспробуем. А коли попрыгать 5 человек? Можно и попрыгать, конечно, обовязково можно. Не, сябры, давайте мы скакать зараз не будем. Я спадзяюся, што вам у бібліятэцы нашай спадабалася. Вы, калі захочаце, можаце стаць чытачамі, прыходзіць да нас не толькі як чытачы, але проста як наведвальнікі нашай бібліятэкі. Мы хочам аддзячыць вам як толькі можам. Але што мы можам зрабіць па сутнасці? Паспяваць песню. Добра? Было б вельмі добра. Куры мае куры, куры шабятуры, не дал Бог мне человека по моей натуры, не дал Бог мне человека по моей натуры. Каб горылочки не пил, табаку не нюхал, чужих жонок не любил, одну меня слухал, чужих жонок не любил, одну меня слухал. Горылочку п'є, табачок нюхає, ён мяне не глядить, з кумою гуляє, ён мяне не глядить, з кумою гуляє. Ой, дай же мне, Божа, вечера дождать, да пойду я до кумы новость узнавать, да пойду я до кумы новость узнавать. Неsie кума бутылку, ще жарену рибку, моє серце не стримало, я розбила шибку, моє серце не стримало, я розбила шибку. Дякую вам вялікі. Але на сёння гэта ўсё. Але ў хуткім часе мы зноў сустрэнемся на майстар-класе, які будзе праводзіць кампазітар і выканаўца Олег Елисеенкаў для сям'і Сахонь. Праз тыдзень мы сустрэнемся з Олегам Мікалаевічам. Спявайце разам з намі, спявайце кожны тыдзень, спявайце кожны дзень. Да новых сустрэч, паважаныя сябры, І да новых песень.